Сябры, мы дабраліся да месца, дзе тысячы гадоў назад зазвенела першая срэбная манета нашай гісторыі. Мы тут, дзе пачынаўся наш Менск. Гэта не проста зямля, гэта прароцтва, упісанае ў кожны камень, кожную жменьку пяску. Мы тут, у гэтым ціхім пасёлку гарадзішча, нібы ў цёплай далоні прадзеда. Пакладзіце руку на гэты вал. Адчуваеце? Час тут стаў пусты і цяжкі, нібы бурштын. Ён застыў, каб мы маглі пачуць шэпт тых, хто ішоў па гэтай зямлі яшчэ да нас. Мы ідзем па краі таго самага замкавага валу. Ён высокі, нібы плячо волата, што абараняў свой народ. Ён сэрца, што білася тут яшчэ тады, калі імя Менск было такім ціхім гукам над менкай ракой. А вось яна, ціхая і сціплая, наша менка рака. Яна цяпер як бабуля, якая амаль забылася, што некалі была галоўнай артэрыяй вялікага горада. А на вадзе яе, люстранай нібы шкло, міжволі успамінаеш тую самую першую легенду. Менеск. Гэта быў не князь і не воін, а магутны дудар-чарадзей. І ён паставіў млын на рацэ. Млын, які малоў не збожжа, а начны туман дымары. А з млына таго па начах выходзілі моцныя, нібы дубы людзі, каб заснаваць горад. Гэта наша містыка, сябры. Гэта наш эпас, бо нашы гарады ствараліся не толькі мячом, але і песняй, і духам, і воляй. Пойдёшь со мной, не? Да. Отлично. Когда ты сказал пойдем, не побежали, гэта пойдем. Гэта розныя рэчы. Як тут ісці цяжка. Видел стрептофобией? Я не люблю, калі ў лесвіцах эти дыркі. Я нешта ўжо не радая, што я на гэта, а як потым спускацца. Яны ж прагнілі. Раз, два, три. Ай-яй-яй. Ну, Артём прошел, значится. Страшно. Навошта я гэта раблю? Не ведаю. Яшчэ і вецер жудасны. Але дзе песня, там і бітва. Тут, на гэтых валах, панаваўся слаў чарадзей. Князь Воўк, сын вядзьмарства, што мог абяртацца шэрым зверам, каб нагнаць жаху на ворага. Тоня пошла вниз, а я пойду по валу замка.
гэта Рагаменка. Тая самая з легенд паданняў. Калісьці жыў асілак Менск, які трымаў млын а 36 жорнах. Ён павінен быў ужо з прасчэннем Менкі і Дунаю. Гэта вот тады была вялікая рака. А тут быў замак, палац Часлава Чародзея. Кажуць, што ён, як кожны вялікі чалавек, пакінуў у гэтай зямлі не срэбра, а таямніцу, частинку свайго непакорлівага духу, каб гэтыя валы ніколі не схіліліся. І калі прыслухацца, у шуме Менкі можна пачуць ягоны шэпт. Хто забыў сваіх продкаў, той сябе губляе. Зараз тут працуюць археолагі, якія даведваюцца нешта цікавага з старых часоў сядых, дзедовых, прадзедавых, тых, якіх амаль у паданнях не памятаеце. І таму мы тут, бо зямля тут і цяпер крыху гарыць. Гэта полымя 1067 года, калі Менск спалілі. Вось часы, дрэвы, пакаленне дрэў змянілі аднаго. Але ж, як і наш народ, горад не згінуў. Ён нібы фенікс з палаючага гнязда устаў на новым месцы. Вось тут яму працавалі археолагі. Рачулка, ручаёк Дунай. Видите, як добра гэтыя ўсе ручаі вступаюць на радзішча. Ось гістарычная частка комплексу. Гэтае месца дадала Менску яшчэ 70 год. Такі задоволені. Сябры, мы не проста ішлі па зямлі, мы ішлі па памяці. Гэта наша спадчына, і мы павінны несці яе ў будучыню, як святы агонь.
Калі вам падабалася гісторыя, падабайка, падпіска, каментарый. Дзякуем за ўвагу.